Тушить. Дай Боже шматло, дай Боже шматло, дай Боже шматло. Господь з вами. Дякую. Дякую. 81 год, який я віддав для білоруської громадської і політичної праці. Для многих 80 год – це ось життєвий шлях, який стараються не всі осягнути. Для мене це час моєї громадської праці. Я перерву, господар Антон, щастя. Ви добре, голосно говорите, але вже змучені. Прищастя з вас. Да. Дякую дуже. Ну, тепер можете вже говорити. Знаете, со мной такая цікавая справа. Я сам цікавий чоловік. Бо у суботу я ще ходив за плугом, а в понеділок прийняв уділ у іспиті і здав екзамен у польську гімназію. Польська гімназія, все ж таки, це була інституція панська. В основному для шляхти, той розкиданий по повіті, а повіть – це 3 приблизно райони. А причем этого для чиновників, які працювали на території цього повіту, і частки купців або гебрейського походження, які мали гроші. Так от, з тих, що так як я, від плуга і одразу у таку польську школу, було не шмат. На 50 чоловік нас у класі був тільки пара чоловік. До матури доходило, це значить до іспиту 1 або 2. Переважно 1. І от я так само на протягу 8 років переходив з класу в класу, а протягом цього приймав активний уділ у репрезентації гімназії Навонки, а також і інших польських організацій, таких як Сокол, наприклад, гімнастичний Навонки. І, не глядячи на все це, зробив 8 класів у нормальному часі. Ніде не сидів. А причем этого ще, коли приймали некого із не шляхетського походження і не панського, то він мусив виказувати які інші здольності, співати, скажем, мои дяды играли, музыканты были, так что это шмат помогало. Итак, 8 годов плюс, виявившися уже у 6-й класі, як активний білорус, я був покараний 1 годом. Це значить, до матури, не глядячи на те, що я був добрим учнем, не допустили, а мусив ще 1 год відсидіти. Що таке матура? І таких було нас у нашій класі
5 человек. И вот я обышоў пераканацца, дзе і як, чаму гэта так сталася, ніхто мне не даў адказу, і толькі пазней я даведаўся, што вот гэта ёсць кара. Так што 8 гадоў плюс год, 9 гадоў у польскай гімназіі адбыў, а тады пайшоў на універсітэт, на філалагічны, гуманістычны факультэт, на філалогію і этнаграфію, якую скончыў за 4 гады, і ўжо пачалася вайна. І пачаў працаваць на розных пазіцыях грамадскай працы. А працаваў я у многіх галінах. Па-перше, разбураным Менску, у які я таксама прыйшоў з турмы савецкай, мусіў адбыць розныя там, дзе недахоп быў, дзе нешта рвалася. І так спачатку працаваў у ЗАГСе, запіс актаў грамадскага спачатку, потым працаваў у тэатры, наш тэатр быў, эміграваў, і тэатр складаўся з розных прытэатральных людзей, дбаць, каб іхная мова была беларуская. А потым 3 гады дырэктарам музею, і ў канцы, пасля таго, як утварылася ўжо Рада БЦР, это такі урад у час акупацыі, перайшоў туды працаваць у аддзеле культуры. Пасля доўгія гады маёй эміграцыі ў Нямецчыне, дзе працаваў у школьніцтве, а потым тут у Амерыцы на розных пазіцыях, словом, 31 год, 32 гады фактычна, працаваў галоўным старшынём беларуска-амерыканскае з'ядночання. Это центральной нашей организации. Из-за моих часов центральной працы был полный супокой, никаких не было сварок и так далее. Вот я имел много счастья, якое я завдячаю той великой силе, якая дбае за тое, чтоб мы, як народ, як дзяржава існавалі. Например, такая великая организация, Белорусская незалежніцкая партия, это подполье, тое подполье, якое існавала у час нямецкай оккупации, и у якім працавалі люди, як на дзіва, скажем, Ян Кабрый, такі выдатны пісьменнік, які у савецкай сістэме атрымаў усякія ўзнагароды да годнасці народнага пісьменніка, а адначасна ён быў у падполлі і кіраваў там моладзей, якая выконвала розныя функцыі. І не ён адзін. Таких было несколько человек. Была нават организация вельмі цікавая ў падполлі. Гэта организация, якую стварылі габрэі. Габрэй малады хлопец быў на чале гэтай организации, а яна называлася нямецкай.
нямецкая организация, а там вось гебрей на чале, ягоныя памагаталі, гебреі дапамагалі выцягваць гебреяў из гетта. Вось гэта ўсё паўставала пры мне і вельмі часта з маім удзелам. Тое самае на эміграцыі тут, у Амерыцы. Скажем, беларуска-амерыканскае заціночанне, яно то паўстала як арганізацыя у 49 годзе, але я, пераехаўшы ў 50 годзе з Адамовичам, Тумашем і іншымі дзеячамі з Нямеччыны, надалі ей уже той характер амерыканскай арганізацыі, назоў гэтым іншым надаў прафесор Адамович, беларуска-амерыканскае заціночанне, і вот яно праіснавала да сягонняшняга дня. Беларуская аўтакефальная праваслаўная царква гэта рэлігійная інстытуцыя, якая паўстала яшчэ таксама незадоўга пасля абвешчання незалежнасці Беларусі ў 1918 годзе, але ўжо яе не далі развіцца належна, бо гэта камуністычная прыйшла ўлада і зліквідавала царкву. І ўжо зноў жа пры маёй прысутнасці і з маім удзелам з пункту гледжання патрэбаў праваслаўнай царквы у Менску былі адпушчаныя некаторыя каталіцкія касцёлы. І вот сучасны катэдральны сабор у Менску гэта і ёсць адбудаваная каталіцкая і да таго монастырская такая царква, касцёл. Целый ряд моладзі, организация у моладзі. Притым, я мушу признаться, что от вучня гимназии, это значит от 15 годов, когда первый раз я лічу себе початком моей громадско-політичної праці, завжди була необхідність людей енергічних у старейшем поколении. Тому до молоді, наприклад, я ніде не належав, а все був разом із тими організаціями старейшего поколения, включаючи у політичні партії, включаючи у подполя, включаючи у ті громадсько-політичні організації, які існували у нормальном, ну так сказать, неподпольном свете.